У Віцебскай вобласці не стала 4 населеных пунктаў. Чэргі на межах Беларусі. Расейцы едуць па беларускае паліва, а ў самой Расіі гараць чарговыя НПЗ і танкеры. Беда з каровамі ў Капыльскім раёне, ці адкажуць вінаватыя. Скандал з калабарацыяй Додо-піцы, а інспектаваць Магілёўскую вобласць будзе сапраўдная легенда мемаў. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». Беларусы скардзяцца на шматгадзінныя затрымкі аўтобусаў на памежным пераходзе Берасце-Тэрэсполь. У сацыяльных сетках людзі пішуць, што чаканне займае больш за 10, а ў некаторых выпадках да 16 гадзінаў. Карыстальнікі адзначаюць у допісах Дзяржаўны памежны камітэт Беларусі і просяць растлумачыць прычыны затрымак. Паводле Дзяржаўнага памежнага камітэту Беларусі станам на поўдзень сёння ў Брузгах сабралася чарга з 89 легкавых аўтамабіляў, у Бераставіцы 30 легкавікоў і 120 фураў. У Берасці чакаюць заезду ў Польшчу 90 легкавых аўтамабіляў і 18 аўтобусаў. У Казловічах у чарзе стаяць 435 грузавікоў. У памежным камітэце сцвярджаюць, што польскі бок за апошнія сотні прыняў толькі каля трэці ад нарматыўнай колькасці легкавых аўтамабіляў і грузавікоў. У Гомлі на вуліцы Савецкай таксі сутыкнулася з маршруткаю пасля небяспечнага манеўру. Паводле ДАІ 42гадовая таксістка на «Фольксвагене» павярнула направа з крайняй левай паласы. Але не саступіла дарогу маршрутцы, што ехала ў крайняй правай. У выніку адбылося сутыкненне. Жанчыну шпіталізавалі, але пасля агляду і надання медычнай дапамогі адпусцілі дадому. Белстат назваў сферы з самымі нізкімі заробкамі ў Беларусі. Найменш зарабляюць працаўнікі цырульняў і салонаў прыгажосці. У сярэднім каля 1700 рублёў. Далей ідуць бібліятэкі, архівы, музеі і установы культуры, амаль 1833 рублі. У тройцы аўтсайдераў таксама творчыя прафесіі ды індустрыя забаваў каля 1954 рублёў. Менш за сярэдні заробак атрымліваюць таксама працаўнікі сферы сацыяльнага догляду, рыбалоўства і рыбагадоўлі, а таксама тэкстыльнай і швейнай прамысловасці. Калі ж браць буйныя галіны эканомікі, то самыя нізкія сярэднія заробкі ў гатэльна-рэстаранным бізнесе каля 2179 рублёў, а таксама ў сферы адукацыі крыху больш за 2212 рублёў. Пры гэтым усе сумы ўказаныя да адлічэння падаткаў. Злавіў вусача, ды не таго. І зноў крымінальная справа за, так бы мовіць, няправільную лоўлю рыбы. Паводле следчага камітэту 63гадовы мужчына рыбаліў на Дняпры ў Віцебскай вобласці падчас сезоннай забароны. Інспектары знайшлі ў ягоным улове вусача звычайнага, від занесены ў чырвоную кнігу. Іх тэалагічная экспертыза ацаніла шкоду навакольнаму асяроддзю амаль у 6,5 тысяч рублёў. Следчы камітэт распачаў крымінальную справу за незаконную здабычу рыбы. Санкцыі артыкулу прадугледжвае пакаранне ад штрафу да 3 гадоў пазбаўлення волі. У Пастаўскім раёне Віцебскай вобласці пастановаю мясцовага райсавету скасавалі адразу 4 сельскія паселішчы. Напрыканцы чэрвеня існавання спынілі вёска Мацковічы, хутары Ерынова і Падсосна Камайскага сельсавету, вёска Алашкоўшчына Курапольскага сельсавету. Гэта ўжо не першая гэткая пастанова ў Віцебскай вобласці сёлета. Раней скасавалі вёску Белю ў Лёзнінскім раёне, вёску Стуканы ў Талачынскім раёне, 4 вёскі і 5 хутароў у Шаркаўшчынскім раёне. Агулам ад пачатку гэтага года на Віцебшчыне былі зліквідаваныя 15 сельскіх паселішчаў, 8 вёсак і 7 хутароў. Таксама ў чэрвені зліквідавалі пасёлак у Гомельскай вобласці Кручполле дварэцкага сельсавету. У Дзяржаўным камітэце маёмасці Беларусі тлумачаць, што статусу паселішча пазбаўляюцца пасяленні, у якіх не засталося сталых жыхароў. Летась у Беларусі былі зліквідаваныя амаль 2 дзесяткі паселішчаў у Гомельскай, Віцебскай і Менскай вобласцях. Чарговы скандал з каровамі. Мясцовая жыхарка апублікавала відэа, на якім паказала ферму ў Капыльскім раёне. Аўтарка сцвярджае, што каровы утрымліваюцца ў брудзе, ім бракуе корму, вады і умоваў для адпачынку. Сапраўды цяжкое відэа без каментара. Воду п'ють. Сено все. А где кошки? Девочку, слава.
Легенда вяртаецца. Лукашенко прызначыў 65-гадовую Надзею Каткавец сваёй памочніцай, інспектарам для Магілёўскай вобласці. Каткавец працавала з Лукашэнкам яшчэ ў Шклоўскім раёне ў Саўгасе Гарадзец, а пасля займала шэраг высокіх дзяржаўных пасадаў. З 2013 па 2017 гады была намесніцай кіраўніка справамі Лукашэнкі. Апошнія гады спадарня Каткавец была на пенсіі і вывучала замежна-эканамічную дзейнасць. Беларусам яна найбольш запомнілася сваімі мемнымі выказваннямі. Цена доллар на рынке – это хаотически сложенная цена в зависимости, видимо, от спроса. Есть спрос на эту картошку. Я вам другой скажу, что в России вообще до $2 доходит в Москве. Клянусь, не знаю, никакая ухудшающая ситуация по гречке вот до этой секунды до меня не доходила. Она расстелилась, полгода ее раздаивают, смотрят на ее продуктивность и так далее, с тем, чтобы с этой елки некеля сделать, наконец, корову. Ну, всякие же тут парни сидят. Кто-то им нравится из девушек, кто-то не нравится. Так же и коровы. За этой коровой нужно понаблюдать. Праблемы з бензінам і ў памежнай з Беларусю Смаленскай вобласці Расіі. Асабліва не стае паліва маркі АІ-95. Паводле паведамленняў кіроўцаў, якія едуць з Беларусі, пасля Смаленску знайсці 95-й бензін робіцца ўсё цяжэй. Старшыня праўлення фонду Цэнтру культуры і гісторыі Смаленшчыны Сергей Фролоў праводзіць паралелі з канцом існавання Савецкага Саюзу. Маўляў, напрыканцы існавання СССР на запраўках шлангі былі проста заматаныя, бензіну не было. Цяпер жыхары расійскіх памежных рэгіёнаў ужо едуць у Беларусь, каб заправіцца. Усё гэта дзякуючы ўкраіне, якую Пуцін разам з Лукашэнкам хацелі ўзяць за 3 дні. Дэфіцыт бензіну на Смаленшчыне супаў з вялікімі чэргамі на беларуска-расейскай мяжы, у якіх даводзіцца стаяць па 3 гадзіны і болей. У сацыяльных сетках звязваюць гэта з тым, што расейцы едуць у Беларусь па паліва і на адпачынак. З'ява ўжо атрымала неафіцыйную назву «паліўны турызм». Між тым выглядае, што паліўны крызіс у Расіі будзе толькі нарастаць. Уначы і раніцай украінскія беспілотнікі паспяхова ўдарылі па ніжнякамскім нафтаперапрацоўчым комплексе «Танека», аднаму з найбуйнейшых і найбольш сучасных НПЗ ў Расіі. На відэа відавочцаў бачна, як палае другая прамысловая зона прадпрыемства, адна з асноўных вытворчых установак. На яе тэрыторыі размешчаныя магутнасці для выпуску этылену, поліэтылену, поліпрапілену, сінтэтычнага каўчуку ды іншай нафтахімічнай прадукцыі. Таксама Украіна атакавала нафтаперапрацоўчы завод у Саратаве і вайсковы аэрадром у Барысаглебску, які расейцы выкарыстоўваюць як базу для знішчальнай і бамбардавальнай авіяцыі. Акрамя таго, толькі за гэтую ноч украінскімі дронамі былі паспяхова атакаваныя 9 танкераў расійскага ценявога флоту ў Азоўскім моры. Украіна раскрытыкавала пастанову Міжнароднага алімпійскага камітэту аднавіць у правах Алімпійскі камітэт Расіі. У Кіеве заявілі, што МАК паверыў Маскве на слова, ды не праверыў, ці сапраўды зліквідаваныя прычыны, праз якія Расію адхілілі ў 2023. Украінскі нацыянальны алімпійскі камітэт падкрэслівае, расійскія спартовыя структуры працягваюць дзейнасць на акупаваных тэрыторыях Украіны і парушаюць нормы алімпійскай харты. Таксама Кіеў нагадвае пра расійскія ўдары па спартовых аб'ектах, забойства Расіі больш як 600 украінскіх спартоўцаў і неразвязаныя пытанні з антыдопінгавымі парушэннямі. Украіна заклікала Міжнародны алімпійскі камітэт перагледзець сваю пастанову, а міжнародныя спартовыя федэрацыі не дапускаць расійскіх камандаў і дзяржаўнай сімволікі на міжнародныя спаборніцтвы. У сваю чаргу у МАК падкрэсліваюць, што пастановы датычна ўдзелу расейцаў у большасці турніраў і выкарыстання расійскай сімволікі застаюцца ў кампетэнцыі асобных міжнародных федэрацыяў і арганізатара спаборніцтваў. У Беларусі сапраўдны ажыятаж, а разам з ім расчараванне ды нават слёзы выклікала калабарацыя рэстарану «Додо Піцца» з анімацыйнай франшызай «Wings Club». Фанаты займалі чэргі яшчэ да адкрыцця рэстаранаў, каб атрымаць лімітаваныя бірулькі для сумак у вобразах феяў з мультсерыялу «Клуб Wings». Аднак ужо ў першыя гадзіны продажаў большасць набораў раскупілі. Людзі скардзяцца, што нават некаторыя папярэднія замовы былі скасаваныя праз блытаніну ў асобных рэстаранах. У «Додо Піцца» адказваюць, што акцыя першапачаткова была абмежаваная ў колькасці. Тым часам бірулькі ўжо з'явіліся ў перапродажы, на куфары за іх просяць ад 50 і аж да 500 рублёў. Фанаты патрабуюць дадатковага выпуску сувеніраў, але пакуль такіх планаў у кампаніі няма.
На гэтым развітваюся, сябры, заклікаю ставіць лайки, подписываться на канал Белсат Нау. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.